4 кніга цароў, раздзел 9. А прарок Элісей паклікаў аднаго з сыноў прарокаў і сказаў яму: «Падперажы сцёгны свае і вазьмі гэтую пасудзіну з алеем у руку сваю і ідзі ў Рамот у Галаадзе. Калі прыйдзеш туды, убачыш Егу, сыну Езафата, сына Намсі, і, увайшоўшы, возьмеш яго пасярод братоў яго і ўвядзеш ва ўнутраны пакой. І возьмеш пасудзіну з алеем і выльеш на галаву яму і скажаш: гэта кажа Господ, я намашчаю цябе на цара Ізраэля. І адчыніш дзверы і ўцячэш адтуль без затрымкі». І пайшоў у Рамот у Галаадзе той юнак, паслугач прарока. І прыйшоў, а вось сядзелі разам кіраўнікі войска. І ён сказаў: «Маю табе, кіраўнік, сказаць слова». І Егу сказаў: «Каму з усіх нас?» А ён сказаў: «Табе, о кіраўнік». І ён устаў і ўвайшоў у пакой. А юнак выліў алей яму на галаву і сказаў: «Гэта кажа Господ, Бог Ізраэля, я намашчаю цябе на цара над народам Господавым, над Ізраэлем. Ты знішчыш дом Ахаба, гаспадара твайго, каб адпомсціць за кроў паслугачоў маіх, прарокаў, і за кроў усіх паслугачоў Господа, якія загінулі ад рукі Езабелі. І знішчу я ўвесь дом Ахаба, і я заб'ю у Ахаба усіх мужчынскага роду, і маладога, і дарослага ў Ізраэлі. І зраблю я з домам Ахаба, як з домам Ерабаама, сына Набата, і як з домам Баасы, сына Ахіі. Таксама Езабель з'ядуць сабакі на полі Езрагель, і не будзе каму пахаваць яе». І адчыніў ён дзверы і ўцёк. А Егу выйшаў да паслугачоў гаспадара свайго, якія запыталіся ў яго: «Ці добра ўсё? Чаго прыходзіў да цябе гэты шаленец?» Ён адказаў ім: «Вы ведаеце гэтага чалавека і што ён гаварыў?» Але яны адказалі: «Гэта хлусня, раскажы нам». І ён сказаў ім: «Так і так сказаў ён мне, кажучы: гэта кажа Господ, я намашчаю цябе на цара над Ізраэлем». Дык кожны з іх зняў паспешна плашч свой і разаслаў ля ног яго на прыступках. І затрубілі яны ў трубу і закрычалі: «Егу, цар!» Такім чынам Егу, сын Езафата, сына Намсі, паўстаў супраць Ярама. А сам Ярам і ўвесь Ізраэль у той час баранілі Рамот у Галааде ад Газаэля, цара Сірыі. І вярнуўся Ярам, каб вылечыць у Ізрагелі раны, якія прычынілі яму сірыйцы ў баі супраць Газаэля, цара Сірыі. І сказаў Егу: «Калі вы згодны са мною, хай ніводзін не выходзіць з горада, каб занесці вестку ў Езрагель». І ўстаў ён і накіраваўся ў Езрагель, бо Ярам ляжаў там, і Ахазія, цар Юдэі, прыбыў наведаць Ярама. Такім чынам вартаўнік, які стаяў на вежу ў Ізрагелі, убачыў дружыну Егу, калі ён ішоў, і закрычаў: «Бачу людзей». І Ярам сказаў: «Вазьмі конніка і пашлі насустрач ім, і хай ён спытае, падышоўшы, ці ўсё добра». І паехаў коннік насустрач ім і сказаў: «Гэта кажа цар, ці ўсё добра?» Сказаў яму Егу: «Што табе да гэтага? Едзь і паспяшайся за мною». Вартаўнік таксама паведаміў, кажучы: «Прыбыў да іх пасланец і не вяртаецца». Зноў Ярам паслаў другога конніка, і той пад'ехаў да іх і сказаў: «Гэта кажа цар, ці ўсё добра?» А Егу адказаў яму: «Што табе да гэтага? Едзь і паспяшайся за мною». А вартаўнік паведаміў, кажучы: «Прыбыў ён да іх і не вяртаецца, а едуць яны, быццам едзе Егу сын Намсі, бо ён шалёна ездзіць». І Ярам загадаў: «Запрагай калясніцу». І запрэглі калясніцу яго, і Ярам, цар Ізраэля, і Ахазія, цар Юдэі, кожны ў сваёй калясніцы паехалі. І накіраваліся яны насустрач Егу і напаткалі яго на полі Набота з Ізрагеля. І калі Ярам убачыў Егу, сказаў: «Ці ўсё добра, Егу?» А той адказаў:
Што добрага, калі яшчэ працягваецца распуста ў Езабелі, маці тваёй, і чараўніцтва яе. А Ярам павярнуў дружыну сваю і кінуўся ўцякаць, кажучы Ахазію: «Здрада, Ахазія!» А Егу рукою нацягнуў лук і прабіў Ярама паміж лапаткамі. І страла прайшла праз яго сэрца. І адразу ж ён схіліўся у калясніцы сваёй. І Егу сказаў кіраўніку свайму, Бадакару: «Вазьмі і кінь яго на полі Набота з Езрагеля. Бо ўзгадай, я і ты былі з імі, калі абодва ехалі за яго бацькам, Ахабам, калі Господ выказаў на іх прысуд. Сапраўды, кажа Господ, учора бачыў я кроў Набота і кроў сыноў яго. Аддам табе на гэтым полі, кажа Господ. Дык вазьмі цяпер і кінь яго на полі па слове Господа». А Ахазія, цар Юдэі, бачачы гэта, уцякаў дарогай на Бетган і дагнаў яго Егу і загадаў. І гэтага таксама забіце. І паранілі яго ў калясніцы яго на ўзгорку Гавер, што пры Іблааме, але ён уцёк у Магеду і там памёр. І паслухачы яго ўсклалі яго на калясніцу яго і прывезлі ў Єрусалім і пахавалі яго ў магіле разам з бацькамі яго ў горадзе Давіда. На 11-й год Ярама, сына Ахаба, Ахазія стаў царом Юдэі. Увайшоў Егу ў Езрагель, а Езабель, пачуўшы пра яго прыход, падмалявала вочы свае сурмою і аздобіла галаву сваю і заўважыла праз акно, калі Егу ўваходзіў праз браму і крыкнула: «Ці ўсё добра, Замбры, які забіў свайго гаспадара?» І Егу ўзняў твар свой у бок акна і сказаў: «Хто са мною, хто?» І нахілілася да яго 2 ці 3 еўнухі. А ён сказаў ім: «Скіньце яе ўніз». І выкінулі яе, і крывёю залілася сцяна і коні, якія яе тапталі. І калі ўвайшоў Егу, каб есці і піць, ён сказаў: «Ідзіце, знайдзіце тую праклятую і пахавайце яе, бо яна царская дачка». І калі выйшлі, каб пахаваць яе, не знайшлі нічога, толькі чэрап і ногі і далоні. І вярнуўшыся, расказалі пра гэта яму, і сказаў Егу: «Такое было слова Господа, якое ён сказаў праз паслугача свайго Іллю з Тэзбы, кажучы: на полі Езрагель сабакі будуць есці цела Езабелі, і труп Езабелі будзе, як гной на паверхні зямлі у полі у Езрагеля, так, што не можна будзе сказаць: гэта тая самая Езабель».